Усім прывітанне, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна, у гэты дзень і ў гэты час раз на 2 тыдні мы сустракаемся з кіраўніком агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, экс-дыпламатам Валерыем Кавалеўскім. Добрый дзень, спадар Валерый. Добрый дзень, спадар Зміцер. Бачыце, я ўжо нават назву вашего агентства запомніў, так што нават не падглядываю у планшет. Ну, спадар Валерый, я не дарма адзначыў экс-дыпламат. Ось з улікам таго, што мы ўсе ведаем, што былых дыпламатаў не бывае. Я хотел бы, па-перш, вось такія, можа быть, дыпламатычныя навіны, ну вот с навіны з таго накірунку з вами абмеркаваць, каб вы выказалі сваё бачанне сітуацыі, што адбываецца. Некалькі дзён таму было агучана, прычым на там узроўні там ці там самім Лукашэнкам, ці там прыбліжаных да яго, што вось будзе візіт у Кітай, сустрэча з Сі Цзіньпінем, там ледзь не запрасілі яго з Китая, попросілі, каб ён прыехаў, бо не ведаю, там можа не могуць разобрацца без яго там вырашэння нейкіх геапалітычных пытанняў. Ну, час ідзе. Ужо была інфармацыя, што ну вось на гэтым тыдні перад гэтымі так званымі выбарамі, каб вот яшчэ раз піар такую акцыю дадаць больше такого кітайскага каларыта, абавязкова будзе. Час ідзе. Да дня галасавання апошняга засталося не так шмат часу, ніякага візіту няма. То есть, што адбываецца? Яго адмянілі, яго перанеслі, яго і не было. Вот як вам бачыцца эта сітуацыя? Ну, сапраўды выглядае, што Лукашенко пра свае такія паспешлівыя заявы, просто такую браваду пра гэты візіт, ён сам сябе паставіў такое няёмкае становішча на сённяшні дзень, таму што ну, пацверджанню таго, што гэты візіт адбудзецца вельмі мала. Час выцякае сапраўды, калі туды ляцець, ўсё ж такі далёкая дарога, там адзін дзень туды, адзін дзень назад. І таму сам такі візіт, калі сёння нават пачынаць яго, то ён будзе суперкароткім, то бок прыляцець і зляцець. І таму ўжо стае пытанне, наколькі мэта згодна такую паездку рабіць. Ну, у тым выпадку, калі яна прывязвалася менавіта пад вось гэты электаральны рытуал. Так, я думаю, што насамрэч гэта найперш іміджава-палітычны быў бы такі праект, заехаць у Кітай, паказаць, што у Лукашэнкі вось такія сябры, што ў яго ёсць такое важнае каштоўнае міжнароднае прызнанне. І ну, да таго ж Кітай все ж такі мае такія досыць трывалыя пазіцыі ў Беларусі. Яны, можа, не дамінуюць, але тым не менш все ж такі Кітай успрымаецца прынамсі становача многімі людзьмі у Беларусі, бо гэта эканамічная такая супердзяржава. Таму для Лукашэнкі было б выгадна гэта зрабіць, але тое, што все ж такі візіта не адбываецца, гэта выглядае, што хтосьці зрабіў фальстарт і паведамілі Лукашэнку, што вось зараз мы паедзем, а цяпер гэтай паездкі няма, ён выглядае недарэчна трохі у пабліку. Галовы тады паляцяць, атрымліваецца? Ну, я думаю, што да выбараў гэта ўжо не мае сэнсу. Мне чамусь здаецца, што пасля выбараў будуць пэўныя кадравыя перастаноўкі. Гэта таксама традыцыйна для Лукашэнкі, каб зрабіць такую перазарадку таго, што адбываецца, якія людзі яго атачаюць. Таму, хто ведае, можа і будуць нейкія наступствы вось у такой недарэчнай сітуацыі. Ну, вось самае, как бы, такое, ну, можа быць, у дадзенай сітуацыі шкада, што няма такой інфармацыі адтуль з Китая. Можа быць, яны больш паставілі нейкую такую кропку ў гэтай незразумеласці, заявіўшы пра тое, што там альбо не было ніякай канчатковай дамоўленасці, як вы правильно кажаце, паспяшаўся там з аб'явай таго, што вось які ён маладзец, яго там у Пекіне чакаюць і сустракаюць. Ці, можа быць, дата сапраўды не была ўзгодненая, паспяшаліся са словамі пра тое, што напярэдадні дня галасавання перад выбарамі і гэтак далей. Ну вот няма такой інфармацыі. Можа быць, тут маецца, што адно побач с адным стаялі. Вось гэта аб'яўленне пра візіт у Пекін з заявамі пра тое, што і ў Паўночнай Карэі яго чакаюць. Сапраўды, вы вось літаральна перахапілі маю гэту думку, што гэта ўжо другая, вельмі такая прыкрая, недарэчная сітуацыя для лідара, які, ну, абазнаны ў міжнароднай палітыцы, як ты не круці. Все ж таки 30 гадоў займацца гэтым на самым высокім узроўні. Ну і выглядае, што это таксама такі, ну, просто
вельмі недарэчна выглядае для чалавека, які выстаўляе сябе майстрам дыпламатыі, што яго з КНДР так асяклі, сказалі, што ніякага запрашэння няма і нічого такого не плануецца. Таму вось другая такая прыкрая сітуацыя для Лукашэнкі, паглядзім, якія будуць высновы. Ну да, бачыце, атрымліваецца, што паспяшаўся не толькі Лукашенко там ці яго прапаганда, піаршчыкі з аб'явай гэтых візітаў, ну і тут трохі мы паспяшаліся, даўшы такую гучную назву нашаму стрыму, што візіт у Пекін, вырашаецца лёс Беларусі. Ну, прынамсі, калі і вырашаецца лёс, то таго чыноўніка, які, можа быць, вот так перадаў нейкую там інфармацыю, калі там ввогуле была інфармацыя, а можа быць, это ввогуле ўсё размовы пра гэтыя візіты, што у Пекін, што у Паўночную Карею, з таго ж самага цыклу, як Маск Тэслу падарыў. Ну, выглядае, што амбіцыі трошкі абагналі рэальнасць, рэальныя дамоўленасці з краінамі. Краінам не падабаецца, калі іх ставяць у такое становішча, што яны павінны дэ-факта прымаць нейкія рашэнні па прыезду людзей. Ну, такое не практыкуецца, тым больш на такім сур'ёзным узроўні. Таму нават атрымаць такую жорсткую рэакцыю з боку не каго-небудзь, а Паўночнай Карэі, ну, гэта сапраўды крыўдна. Калі нават Паўночная Карэя пачынае выгаворваць Лукашэнку пра тое, што ён парушае пратакол. Давайте яшчэ пра одну таксама такую паездку, якая ўсё ж таки здзейснілася. Гэта паездка Рыжанкова, міністра замежных справаў, у Сірыю. Яшчэ у памяці тых людзей, хто больш-менш сочыць за палітычнай павесткай, не прапала, не знікла, як МЗС на там фактычна афіцыйным узроўні выказваў падтрымку Башару Асаду, казаў, што мы тут увесь беларускі народ душой і целам, разам з табой, Асад, трымайся. А зараз вот спакойна так сам міністр паляцеў на сустрэчу з новым кіраўніцтвам Сірыі. Это, в принципе, нормально, такая, как кажуць, реал-политик. Вот як вы оцениваете эту ситуацию? Думаю, и на что Беларусь и Сирия? Я думаю, что это, ну, найперш нормальная дыпламатыя. Мы бачым, што ўжо не адзін кіраўнік знешнепалітычных ведомстваў Европы прыязджалі і сустракаліся з кіраўніцтвам Сірыі. То бок зараз вельмі шмат эмісараў прыязджаюць і спрабуюць зразумець настроі, якая будзе палітыка, якія ёсць перспектывы для супрацоўніцтва. Нечакана тое, што Рыжанков там апынуўся. Мне здаецца, што тут у яго павестка будзе не толькі беларуская, але і расійская. І гэта той самы выпадак, калі Лукашенко, яго дыпламатыя могуць дапамагчы Пуціну у тым, каб вырашаць пэўныя праблемы. Звычайна наадварот. Але тым не менш мы бачым, што адносіны паміж Сірыяй і Расіяй такія даволі напружаныя, зразумела, па якіх прычынах, але это не азначае, што Расія адмаўляецца ад сваіх амбіцый, што яны хочуць пакінуць Сірыю цалкам. Таму я дапускаю, што Рыжанков таксама паехаў з некімі просьбамі з боку расійскага кіраўніцтва, тым больш, што гэты візіт не анансаваўся, нігдзе пра яго не было вядома. Я думаю, што якраз такі ў гэтым сэнсе гэты візіт выгадна адрозніваецца ад гэтых паспешных заяваў пра КНР, пра КНДР з боку Лукашэнкі. Тут не трэба заяўляць, проста можна прыехаць і пачаць працаваць на месцы. Ну і атрымліваецца, што на дадзены момант у Сірыі больш адкрытасці, больш свабоды ў прэсе, там ці як там чыноўнікі больш адкрыта працуюць, што там у сірыйскіх СМІ з'явілася гэтая інфармацыя, і адтуль толькі пайшла інфармацыя, што вот такі візіт здарыўся. Я вам скажу, што па свайму ўласнаму досведу мне даводзілася працаваць і на Бліжнім Усходзе, і ў краінах Афрыкі, і ў Паўднёва-ўсходняй Азіі. Ва вельмі многіх краінах значна больш свободы медыа, чым у Беларусі. Нават у лепшыя часы было больш і адкрытасці, і дэмакратычнасці, і крытыкі публічнай на адрас уладаў Беларусі. У гэтым сэнсе вельмі сумнае выключэнне, і ўжо вельмі працяглы час. Не толькі пасля 20-го года, але і до 20-го года ўсё ж такі СМІ вельмі часта знаходзіліся ў такіх умовах, калі трэба было сябе абмяжоўваць, цэнзураваць, лішняе не казаць. Вось буквально калі там учора ці заўчора з'явілася інфармацыя, што Сірыя скасавала дамову з Расіяй аб арэндзе порта.
Так. І ці не выглядае гэта, што такая вось тэрміновая такая поездка, дзе там с Москвы попросили, мы-то не можем, давай матніще ты, Рыжанкоў, і паспрабуй вырашыць гэтае пытанне. Я думаю, что это цалкам верагодна. Зноў жа, гэта дапушчэнне, і магчыма мы не даведаемся про гэта, але гэта выглядала б лагічна, калі б найбліжэйшы саюзнік Расіі зрабіў бы такую дыпламатычную паслугу і выступіў такім пасярэднікам у абмеркаванні некаторых пытанняў. Спадар Валерый, я не ведаю, наколькі вы ўсё ж таки абазнаны у пытаннях Афрыкі. Ну вот узгадали яго Афрыку вельмі павярхоўна. А мне просто узгадалася буквально таксама пару дзён таму была інфармацыя, круцілі там нейкі фільм по прапагандысцкіх тэлебачанні лукашэнкаўскім, дзе Шейман рассказываў про поспехи, что там на афрыканском континенте, про тое, что там ледзь не ўсе афрыканскія краіны хочуць імкнуцца ствараць, дамовіцца сумесныя агрохолдинги, там нейкія там с трактарами, нейкія там вот схемы муціць, ці то збіраць іх там ці набываць, ці што. Наколькі гэта можна верыць? Я думаю, усяму верыць тут не варта было б, але часткова гэта можна рэалізоўваць зноў жа не праз такую традыцыйнае вядзенне бізнеса, а праз карупцыйныя здзелкі. Бо вельмі часта у краінах Афрыкі мы ведаем про тое, што дамаўляюцца з кіраўніцтвам краіны ці з людзьмі, якія у атачэнні кіраўнікоў гэтых краін праз пэўныя вось такія схемы рэалізоўваць такія кантракты, здабыча карысных выкапняў, там рэалізацыя нейкіх інвестпраектаў. Таму я думаю, што амбіцыі такія ёсць, магчыма, ёсць нейкія напрацоўкі. Зноў жа па гэтых пытаннях даволі непразрыста выглядае дзейнасць Шеймана. Ну, але тым не менш ведаем, што ўжо вельмі шмат ён працуе на афрыканскіх рынках і даволі даўно. Гэта значыць, што нейкія поспехі ўсё ж такі ёсць. Ну да, тут ужо ўвогуле чуеш Шейман, значыцца маюцца на ўвазе нейкія шэрыя карупцыйныя схемы. Ну так, такія асабліва адчувальныя, я б сказаў, бо гэта тэмы, якія закранаюць значныя рэсурсы. Каму прыналежаць гэтыя рэсурсы, мы дакладна не ведаем. То бок вядзецца пра нейкія інвестпраекты, але разам з тым не гаворыцца, якія грошы там засвойваюцца, якія ўкладаюцца. Тут Шейман выступае як такі фронтмен Александра Лукашэнкі, але не гаворыцца пра беларускую эканоміку, напрыклад, там пра беларускія прадпрыемствы, банкі, якія маглі б удзельнічаць у такіх інвестпраектах. Да, з аднаго боку пастаянна з працянутай рукой у Москву, каб дапамаглі, а потым калі афрыканскія нейкія праекты, нейкі беларускі бок нейкія грошы ўкладае, а адкуль што? Дзе тыя спецыялісты, якія ездзяць на рэалізацыю гэтых інвестпраектаў, якая прадукцыя туды пастаўляецца, ці там якія зборачныя прадпрыемствы збіраюцца там, інфармацыі вельмі нешмат. Добра, давайте звернемся да тэмы і краіны, якая вам добра знаёмая, тым больш што вы шмат гадоў там працавалі, жылі, ЗША. І тое, што там адбылося, маецца на ўвазе змена прэзідэнта, вярнуўся, скажем так, Трамп, і ўжо не паспеў вярнуўшыся, выдаваў там законаў, указаў там і ўсяго астатняга. Як вы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? Якія чаканні, скажем так, у вас? Так, я таксама спрабаваў асэнсаваць тое, што адбываецца, і як ацэньваць вось гэты новы прыход, як ацэньваць яго перамогу, і вось такі вельмі трыумфальны, вельмі рашучы настрой. Тут для параўнання традыцыйныя палітыкі, сучасныя палітыкі, яны вельмі асцярожна абыходзяцца са словам. Так, яны папулісты, але тым не менш яны уважліва сочаць за тым, каб не сказаць лішняга, каб не паабяцаць таго, што яны не змогуць выканаць, за што іх пасля могуць спытаць іх выбарцы там ці апаненты. І ў гэтым сэнсе Трамп абсалютна адмовіўся ад такога падыходу. Ён дэманструе рашучасць, ён дэманструе здольнасць вырашаць самыя складаныя праблемы і выкарыстоўваючы пры гэтым самыя простыя шляхі. Што за праблема? Там вайна,
там России супраць Украины 24 гадзіны ўсё будзе зроблена, ці там абмежаваць міграцыю, я ведаю, што трэба зрабіць, каб было больш падаткаў там ці менш імпарту, это не праблема. І вось гэтая рашучасць, яна насамрэч вельмі выгадна адрозніваецца. Калі Трамп пра гэта гаворыць, ён выглядае, ну, сапраўды, як чалавек, які ведае, што трэба рабіць, ведае праблемы і ведае, што трэба рабіць для іх вырашэння. Але гэта такі кароткатэрміновы эфект ад гэтага можа быць. Гэта эйфарыя, яна не можа цянуцца вельмі доўга, таму што тыя праблемы, на якія замахваецца Трамп дзеля іх вырашэння, яны насамрэч вымагаюць такого больш збалансаванага падыходу, вымагаюць уліку палітычных, прававых, фінансавых аспектаў. Для гэтага трэба ўсё ж такі знаходзіць агульную мову з рознымі сіламі, а Злучаныя Штаты якраз адрозніваюцца складанасцю сваёй сістэмы, і палітычнай, і фінансавай, эканамічнай. Там вельмі шмат інтарэсаў, іх трэба улічваць дзеля таго, каб дамагацца рашэнняў, якія будуць эфектыўнымі, якія будуць устойлівымі, якія таксама не змогуць адмяніць там праз некаторы час, ці яны проста прывядуць да нейкіх наступстваў зусім у нечаканых нейкіх месцах. Напрыклад, вось рашэнне Трампа выйсці з Сусветнай арганізацыі аховы здароўя. Гэта такая эмацыйная яго рэакцыя, што кшталту яны яго падвялі ў 2020 годзе, і, магчыма, ён думае, што гэта спрычынілася да яго паразы на выбарах 2020 года, і што нібыта яны пакрывалі там нейкія замовы, закалоты супраць Злучаных Штатаў, кітайскія і так далей. І вось зараз Злучаныя Штаты збіраюцца выходзіць з гэтай арганізацыі. Але эта арганізацыя насамрэч робіць вельмі шмат важнай практычнай працы у інтарэсах Злучаных Штатах таксама. Яны атрымліваюць тонны інфармацыі пра вірусы, пра патагены, пра тое, пра сё. І гэты абмен, ён эфектыўны ў інтарэсах фармацэўтычнай індустрыі Злучаных Штатаў. У Сусветнай арганізацыі аховы здароўя працуе вельмі шмат амерыканцаў. Зараз усе яны вымушаны будуць пакінуць свае працоўныя месцы, вярнуцца ў Злучаныя Штаты, то бок ЗША згубяць свае вочы і вушы там, дзе яны патрэбныя. Бо ўсё ж такі это тэма, якая тычыцца інтарэсаў нацыянальнай бяспекі Злучаных Штатаў, бо туды могуць прылетаць людзі з вірусамі, пра якія ніхто не будзе ведаць у ЗША. І вось гэтае эмацыйнае рашэнне такое вельмі рашучае. Да, мы тут зашчадзім 1,6 мільярда долараў на год, якія плаціць ЗША у гэтую арганізацыю. Але якія будуць у гэтае наступства, я думаю, што рана ці позна Злучаныя Штаты вернуцца ў гэтую арганізацыю, таму што гэта не пытанне палітыкі, это пытанне вельмі практычнае і пытанне бяспекі для людзей. Але калі ўсё ж такі вот глядзець з аднаго боку эмацыйнае, з другого боку эканамічна выгаднае, нібыта там вяртаюцца 4 гэтыя мільярды, пра якія вы кажаце, гэта рашэнне. Ну, з другого боку, закрыць паўднёвую мяжу. Таксама, ну, как бы зразумелае, можна зразумець рашэнне, каб спыніць нелегальную міграцыю. Калі там іншыя рашэнні, якія выглядаюць цалкам лагічныя, калі паглядзець на гэта з пункту гледжання там альбо амерыканца, альбо проста рацыянальнага чалавека. Але калі глядзець на іншыя яго заявы, з якімі ён носіцца таксама як са сцягамі, тое же самае перайменаванне заліва, гары, вяртанне Панамскага канала, набыццё Грэнландіі, далучэнне Канады. Вот што гэта? Гэта, я лічу, вельмі небяспечная рыторыка, якая разбалансуе вось гэтыя нейкія адносіны з найбліжэйшымі партнёрамі. Міграцыйны крызіс у гэтым сэнсе таксама, дакладней сказаць, міграцыйная палітыка Трампа, яна таксама будзе мець свае наступствы, таму што Злучаныя Штаты эканоміка вельмі шмат атрымліваюць дзякуючы міграцыі, асабліва тое, што тычыцца сельскагаспадарчых працаў. Там працуюць не амерыканцы сярэдняга класа, там працуюць мігранты. І таму закране інтарэсы індустрыі, якая знойдзецца магчымасць для іх таксама выказаць сваё незадавальненне тым, што адбываецца. Калі казаць пра міжнародныя адносіны, то я назіраю тут тое, што Трамп атакуе сваіх найбліжэйшых саюзнікаў. Канада, Данія. Гэта толькі то, што ён робіць. Это тыя краіны, якія стваралі разам НАТО, якія з'яўляюцца часткай трансатлантычнай супольнасці і найбліжэйшых
найбольшымі саюзнікамі Злучаных Штатаў. Паралельна Элон Маск атакуе Великабрытанію, палітычны клас, ставіць пад сумнеў тое, што робіцца прэм'ер-міністрам, падтрымлівае крайне правых. Тое самае ён робіць у Германіі. У Германіі таксама усе в обмараку, просто там што адбываецца, як на гэта рэагаваць, і так у іх там непростая сітуацыя. І гэта, канешне, атраўляе адносіны двухбаковыя, тады, калі ва ўмовах такога перабудовы міжнародных адносінаў хацелася б мець сваіх саюзнікаў больш трывалымі, такім больш устойлівымі. Як гэта будзе адбівацца на адносінах паміж Злучанымі Штатамі і еўрапейскім звязам, які ўжо заявіў, што мы будзем абараняць Грэнландыю як частку Даніі. То бок ставяцца абсалютна новыя пытанні, і гэта такая тэрыторыя, якая яшчэ не з'яўлялася ў міжнародных адносінах пасля халоднай вайны і на працягу яе. Ўсё ж такі все вельмі шанавалі такія адносіны, вельмі блізкія, вельмі даверлівыя адносіны паміж Злучанымі Штатамі і краінамі Еўропы. І ў гэтым сэнсе таксама. Гэта ўсё можа гучаць як такая бравада, якая вельмі вясёлая, там можа купляцца амерыканцамі на нейкім базавым узроўні. Там давайте далучым Канаду да нас. І там чаго мы чакаем? І ўвогуле, як гэта канадцы могуць казаць, што яны не хочуць быць амерыканцамі? Вы мяне абражаеце. Як это так? Все хочуць быць амерыканцамі. Увесь свет хоча быць амерыканскімі грамадзянамі. Але гэта будзе дорага стоіць Злучаным Штатам і ва ўнутрыпалітычнай дынаміцы, і самому Трампу, і, канешне, у міжнародных адносінах, бо такія імперыялістычныя настроі, яны кепска адбіваюцца на іміджы Злучаных Штатаў. Яны могуць быць таксама выкарыстаныя тымі краінамі, якія сапраўды парушаюць межы. Тут найпершы прыклад гэта Расія, якая ўжо, мне здаецца, у пэўным сэнсе радае таму, што як бы Трамп нармалізуе пытанне такога гвалтоўнай змены межаў, дзяржаўных межаў. Ну, пра гвалтоўнае пакуль не ідзе. Ўсё ж такі купіць Грэнландыю — гэта не захапіць Крым. Пры гэтым Канадзе так вельмі настойліва гаворыцца пра тое, што ім трэба разглядзець гэта пытанне. Панамскі канал таксама. Там ледзь ужо не даходзіць да намёкаў на тое, што можа быць ужытая сіла. Гэта не тое, што, скажем так, свет праз гэта праходзіў, і свет вырашыў ад гэтага адмовіцца, потому што это вельмі дорага каштуе, і ў сэнсе палітыкі, і ў сэнсе фінансаў, жыцця ў людзей, стабільнасці. Эканоміка не любіць такіх сітуацый, дзе ствараюцца гэтыя напружанні штучна ці натуральным чынам, спрабуюць іх пагасіць для таго, каб была нейкая стабільнасць, дзе можна планаваць сваю працу, свае прыбыткі. Калі мы кажам пра адносіны паміж ЗША і Еўропай, Еўрасаюзам, не толькі Еўрасаюзам, бо ўсё ж таки Брытанія не ўваходзіць у Еўрасаюз, але ў дадзенай сітуацыі яны на адным баку апынуліся. На вось гэтая напружанасць, стварэнне напружанасці на сёння, хто ўсё ж таки больш яго стварае і ўплывае? Трамп са сваімі заявамі ці Маск, новаспечаны эксперт па еўрапейскай палітыцы? Это вельмі цікавая дынаміка, якая таксама не прысутнічала яшчэ ў Злучаных Штатах, прынамсі ў сучаснай гісторыі. І дэмакраты ўжо выкарысталі гэтую сітуацыю дзеля таго, каб падражніваць, ледзь не сказаў Лукашенку, Трампа, калі яны кажуць, што прэзідэнт Маск. Яны асэнсавана гэта робяць гэта мэтанакіравана, каб нагадаць Трампу пра тое, што мы зараз бачым, насамрэч яно выглядае як двухуладдзе. І хто насамрэч прэзідэнт гэтай краіны Злучаных Штатаў, Трамп ці Маск? Я думаю, што канфлікт паміж Трампам і Маскам это справа часу. Канешне, Трамп абавязаны Маску тым, што ён яму вельмі дапамог на выбарах і фінансава, і іміджава. Але такое двухуладдзе сапраўды яно не можа існаваць доўга. Ёсць ужо вельмі шмат галасоў сярод рэспубліканцаў, якія спрабуюць прытрымаць Маска там, дзе ён ёсць, таму што ім такая нестабільнасць таксама не патрэбная. Хто насамрэч вызначае павестку, хто насамрэч вызначае палітычныя пазіцыі па тых ці іншых праблемах. І ім другое меркаванне ў выглядзе Маска, за якого ніхто не галасаваў, які, в прынцыпе, быў народжаны па-за межамі Злучаных Штатаў і з'яўляецца фактычна алігархам. Ім гэта не патрэбна. Як і не патрэбна стварэнне сістэмы алігархату ў Злучаных Штатах.
я хотел бы звярнуцца да ўсіх наших слухачоў і гледачоў. Па-першае, не забывайтеся подписываться на социальные сетки агентства Евроатлантычнага супрацоўніцтва. Была спасылочка вось у нас и на экране, и ёсць тут таксама у каментатарской. Заходзьте, подписывайтеся, сачыце, будете ў курсе того, что робіць агентство, куды рухаецца, якія тренды. Ну и безумоўно не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши раз на 2 тыдні сустрэчы с Валерием Ковалевским. Ну и расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Так, ну и чакаем от вас пытанняў, да якіх таксама спадзяемся, что долучится глядач под ником агентства Евроатлантычнага супрацоўніцтва, каб вот все ж таки поглядеть и разнастаить дискуссию у чате. Спадар Валер, а як вы лічыце, с Трампом магчыма наладзіць адносіны, ну калі не будем казаць за ўсіх, вось бярем беларускі аспект, там скажем, пачынаючы два бакі: Мінску, рэжыму і дэмакратычным сілам, неважно, офісу, агентству, там ці яшчэ каму-небудзь, наколькі гэта ўсё ж таки рэальна, гледзячы па тым, якія ў яго зацікаўленасці, якія ў яго патрабаванні і гэтак далей. Калі казаць пра сустрэчы з Трампам на яго ўзроўні, на самым высокім узроўні, то мне здаецца крайне малаверагодным, што ён пойдзе на такія сустрэчы ці з Лукашэнкам, бо ад яго мала што можна атрымаць, і ён такая фігура з вельмі сумнеўнай суб'ектнасцю на сённяшні дзень, ні з лідарамі дэмакратычных сіл, таму што я не бачу, каб Трамп увогуле сустракаўся з актывістамі, акрамя актывістаў свайго ўласнага руху. Вось гэта Make America Great Again. Ён магчыма з імі, але гэта яго база, то бок ён павінен ўсё ж такі падтрымліваць узровень такой энтузіазма сярод сваёй базы, і гэта тое, што ён робіць. Але пытанні правоў чалавека, актывістаў, там, які выступаюць за дэмакраты ў тых ці іншых краінах, за свабоду, я не памятаю такіх выпадкаў, калі бы яго былі такія сустрэчы. Ўсё ж такі ён такі ультра прагматычны чалавек, яго цікавіць, калі ён робіць нейкае дзеянне, ён хоча ведаць, што ён за гэтае дзеянне можа атрымаць. У гэтым сэнсе мы можам быць не настолькі цікавыя для яго на сённяшні дзень, але гэта не азначае, што няма перспектыў для працы з новай адміністрацыі. Я думаю, што гэта павінен быць сярэдні ўзровень. Сярэдні ўзровень, магчыма, трохі вышэй, у залежнасці ад палітычнага доступу. Там, скажем, у Святланы Ціхановскай гэтых магчымасцяў можа быць больш, але это не азначае, што іншыя ініцыятывы, якія працуюць па пытаннях бяспекі, нацыянальнай бяспекі ці знешняй палітыкі, у іх не будзе магчымасць дзеля таго, каб заходзіць у Дзярждэпартамент, у Белы дом, у Раду нацыянальнай бяспекі, ці тым больш працаваць у Кангрэсе, бо Кангрэс, в прынцыпе, вельмі даступнае месца. Калі можна працаваць наўпрост з кангрэсменамі ці сенатарамі, это складаней, але можна працаваць са стаферамі. Тыя людзі, якія падтрымліваюць, якія, як дарадцы для сваіх заканадаўцаў, якія дапамагаюць ім разабрацца ў розных праблемах. У гэтым сэнсе Кангрэс — гэта важнае месца для працы, і ўжо вельмі шмат было зроблена, заўсёды шмат рабілася беларусамі яшчэ і да набыцця незалежнасці, аднаўлення незалежнасці Беларусі. І за гэтыя годы таксама гэтыя сувязі былі заўсёды вельмі трывалымі і такімі устойлівымі. Таму я думаю, што можна будзе нават у такіх умовах прасоўваць беларускую павестку. Там ёсць такі вельмі трывалы вашынгтонскі кансэнсус па Беларусі. Яны глядзяць на нашу сітуацыю вельмі аднолькава, незалежнасць ад таго, яны рэспубліканцы ці дэмакраты. Яны падзяляюць вот это памкненне да дэмакратыі ў Беларусі. І гэта і на палітычным узроўні, і на арганізацыйным узроўні яны гатовы гэта дэманстраваць. Таму что вы маете на увазе у дадзеным выпадку вот вашингтонский консенсус, потому что мы часто чуем про тое, что приходят, ну там проходят выборы, приходят новые люди меняются, и кожны раз прадстаўнікам Беларусі даводится наново рассказывать про ситуацию в Украине, там с режимом, с репрессиями там и так далее. То есть у дадзеным выпадку что все ж таки ёсць нейкая такая вось
прослойка, якім не трэба по новой все это рассказывать? Па-першае, ёсць эксперты, спецыялісты па рэгіёне, якія працуюць у недзяржаўным сектары, але тым не менш кансультуюць дзяржаву. І там гэтая звязка, яна працуе даволі добра. Ёсць спецыялісты ў дзяржаўным дэпартаменце, у Пентагоне, у USAID, у іншых інстытутах, якія займаюцца пытаннямі знешняй палітыкі, прасоўвання дэмакратыі ці развіцця. Ёсць таксама кангрэс, у якім все ж таки не цалкам абнаўляецца склад сярод кангрэсменаў ці сенатараў. Хтосьці выпадае з гэтага працэсу, але ў прынцыпе гэтая інстытуцыянальная памяць, яна захоўваецца. Тым больш, што все ж таки рэальную працу робяць менавіта супрацоўнікі, дарадцы заканадаўцаў, якія збіраюць інфармацыю, якія з'яўляюцца спецыялістамі па рэгіёну, якія кансультуюць і раяць сваім заканадаўцам пра тое, якую пазіцыю займаць па тым ці іншым пытанні. Гэтыя людзі застаюцца на сваіх месцах. Яны часам мяняюць сваіх кангрэсменаў ці сенатараў, але яны застаюцца там, яны звычайна вельмі даступныя для таго, каб прыносіць новую інфармацыю. Бо все ж таки сітуацыя ў Беларусі мяняецца. Меняется сам контекст, меняются наши выклики, меняются наши интересы, те задачи, якія мы можем выконваць, і тыя рашэнні, якія мы просім Злучаныя Штаты падтрымаць там тым ці іншым выглядзе. Таму гэта тая праца, якая не павінна спыняцца ні на адзін дзень, у незалежнасці ад таго, там будуць дэмакраты ці рэспубліканцы, гэта будуць там нейкія аўтарытарныя прыкметы кіравання ці ўсё ж таки больш традыцыйная амерыканская палітыка. Таму важна падтрымліваць дзейнасць розных ініцыятыў, каб яны як мага часцей з'яўляліся ў Вашынгтоне, каб былі гэтыя кантакты. Мы бачым вось менавіта праз прыход Трампа, мы бачым, наколькі важнай краінай для міжнародных адносін, для глобальных інтарэсаў з'яўляецца Злучаныя Штаты. То бок любое дзеянне неасцярожнае, удалае ці няўдалае, яно можа мець свае наступствы ва ўсім свеце. І мы разумеем таксама, што Беларусі ў гэтым сэнсе не мае ніякага імунітэту. Лукашенко каментуе значна больш пра амерыканскую палітыку, чым пра расійскую палітыку. Яму значна цікавейшае. Памятаеце ж гэты анекдот? Можна на Чырвоную плошчу таксама выйсці і крычаць, што там хто там прэзідэнт Рэйган ідыёт, да? Да. І это таксама цікава, што ён вельмі жыва, вельмі так эмацыйна каментуе гэта, бо гэта такая тэрыторыя свабоды для яго таксама, свабоды выказвання. А ён не можа тое самае казаць пра Расею. Там все як бы ўжо сцэнары прапісанае. Што пра Расею казаць? Нават ад это самае КНДР атрымаў адлуп. Што тут уже пра Расею казаць? Гэта новае дно, sorry to say. Але гэта выглядае, канешне, нават для Лукашэнкі кепска. Просто уявім сабе, вот вы опісалі Трампа, вот як ён ўсё ж таки так дзесьці папулісткі, дзесьці эмацыйна, дзесьці вот как бы там показаць, якія там крутасць сваю, нейкі там робіць заявы, прымае рашэнні і гэтак далей. Калі ўсё ж таки знайшоў хтосьці да яго з беларускага боку падыход, умоўна кажучы, там не важно хто, але раз і мог бы яму данесці, расказаць, паказаць, попрасіць вось гэты пашпарт новай Беларусі. Уявіце сабе, выходзіць Трамп, показывае яго, кажа: трэба прызнаць, я прызнаю, ЗША прызнае, там що такое. Пытанні падразу вырашыліся ці не? Я думаю, асаблівасць Трампа ў тым, праз яго ўсю кар'еру, праз все яго жыццё, то, што он вельмі шмат меў, скажем так, не праблем з законам, хаця былі і праблемы з законам. Мы ведаем, што ён все-таки прызналі вінаватым у пэўных злачынствах, але у яго была просто рэкордная колькасць судовых позваў. То бок нейкіх баталій у яго у досведзе вельмі шмат. Ён разумее, што права ёсць права, і з ім таксама трэба лічыцца. Таму думаю, што Трамп у гэтай сітуацыі скажа: вось там мае дарацца, ідзі да іх, размаўляй, без іх меркавання я ніякіх рашэнняў прымаць не буду. Не ведаю, сапраўды, это тое, што робіць Трамп, ён насамрэч звяртае увагу на такія даволі вострыя праблемы, якія цікавяць і хвалююць амерыканцаў. І я таксама дапускаю, што яго такі вельмі рэзкі, бескампрамісны стыль часам, ён уздымае сур'ёзныя праблемы і дапамагае шукаць нейкія новыя рашэнні для гэтых праблем. Гэта таксама можа і пэўным чынам абудзіць Европу, якая знаходзіцца ў такім
на паўлітаргічным сне часам здаецца, што тут усё нармальна, все добра, як бы, ну да, ва ўкраіне ёсць праблема, але ёсць Злучаныя Штаты, якія нам дапамагаюць і вядуць нас у вырашэнні гэтай праблемы. І магчыма праз вось такі эфект абуджальны гэта прымусіць інстытуты, краіны, дзяржавы, цэлыя рэгіёны па-іншаму ацэньваць тыя выклікі, якія стаяць перад імі, і знаходзіць новыя рашэнні. Магчыма, гэта будзе тычыцца і нас, дэмакратычнага руху Беларусі, каб мы разумелі, што гэта ўсё ж такі наша задача дамагацца вызвалення Беларусі, каб там была свабода, каб скончылася дыктатура і ўлада вярнулася людзям, каб мы не толькі чакалі таго, як нас падтрымаюць, але ўсё ж такі бралі ініцыятыву ў свае рукі і дзейнічалі праактыўна. І гэта, дарэчы, тычыцца вось гэтае рашэнне Трампа пра замарозку асігнаванняў на... Ну вот я у вас, так і вы у мяне зараз знялі з языка. Я чуў, што тут якраз мы можам пераскочыць да наступнага пытання, што Трамп абвесціў пра гэтае рашэнне на 90 дней замарозіць дапамогу міжнародную для ацэнкі мэтазгоднасці тых ці іншых праграм. І я думаю, што это такая не самая... Можна ўдакладненне? Вы в арыгінале гэты указ яго там ці рашэнне бачылі? Не, я не бачу. Наколькі, тому что я уже чуў рознае, там что, маўляў, гэта не тычыцца Украіны, ці гэта тычыцца ўсё ж такі Украіны і ўсіх цалкам, ці там ёсць нейкія выключэнні, як ўсё ж такі яно працуе? Так, я чуў пра выключэнне Украіны, менавіта тая дапамога, якая тычыцца супрацьдзеяння расійскай агрэсіі, але там ёсць вялізная колькасць праграм, якія фінансуюць там і пытанні правоў чалавека, і дэмакраты, там планаванне сем'яў, ці там экалагічнай праграмы і гэтак далей, шмат там, ці падтрымка незалежных медыа. І насамрэч я разглядаю гэта як досыць сур'ёзны сігнал, які можа прывесці да пэўных рашэнняў, якія могуць нам вельмі не спадабацца, пра тое, што там пэўныя праграмы могуць пацярпець. Рана пра гэта сёння казаць, як пра нейкі вынік гэтай ацэнкі, але тым не менш яшчэ да выбараў пра гэта казалася рознымі людзьмі, і ў атачэнні Трампа ў тым ліку, што ён не до конца разумее, навошта існуюць увогуле гэтыя праграмы, чаму амерыканскія грошы трацяцца на вырашэнне чужых праблем у іншых краінах. І таму я не выключаю таго, што будуць прынятыя такія больш рэзкія непапулярныя рашэнні. Вось вы сказали, что можа быть гэта надасць нейкі імпульс, штуршок для каб змяніліся ў тым ліку і дэмакратычная супольнасць беларуская. Я памятаю яшчэ год таму болей, напэўна, Вадзім Пракоп'еў хадзіў паўсюль і агучваў сваю ідэю, што дэмасілы павінны фінансавацца самімі беларусамі. Давайте, маўляў, там вот будем скидываться там по $1 з кожнага там у месяц, і гэта ўжо добрая будзе сума і гэтак далей. Ну что-то как-то вот не знайшлі беларусы ў сабе сілы там ці чаго яшчэ, каб так вось скидываться. І что? Вот, ну вот які імпульс, якія змены, калі нема ну нейкай такой грамадзянскай супольнасці, таких традыцый падтрымліваць і самафінансаваннем займацца? Ну, па-першае, я скажу, што это, конечно, была не ідэя Вадзіма Пракоп'ева, ён добры агрэгатар іншых ідэй іншых людзей, які ён агучвае і агучвае досыць удала, ён як камунікатар досыць моцны. Ну, але сама ідэя самафінансавання, яна існавала досыць даўно, і нават вакол праекта Новай Беларусі, вось гэта application, это ўсё ж такі, гэта таксама разглядалася як магчымая пляцоўка дзеля таго, каб збіраць гэтыя грошы. Тут, я думаю, такая сістэмная загана ў гэтай тэме, это тое, што складана працаваць, па-першае, з людзьмі, збіраць гэтыя грошы, але ж пасля трэба яшчэ і справаздачыцца пра то, як гэтыя грошы былі патрачаны. А гэта ўжо такая не досыць рызыковая задача, бо выніка можа не быць. Ці могуць быць такія досыць непераканаўчыя вынікі. І мы бачым, што ну, фактычна нічога не было зроблена дзеля таго, каб выбудаваць такую сістэму.
ўзаемадзеянне з беларускай супольнасцю за мяжой дзеля таго, каб фінансаваць саміх сябе. Я магу сказаць, што ёсць такія прыклады ў іншых краінах, там, напрыклад, цэнтральная тыбецкая адміністрацыя, якія стварылі сваю падаткавую сістэму, дзе людзі плацяць падаткі, яны могуць, дзякуючы гэтаму, галасаваць. І дзякуючы гэтым падаткам фінансуюцца пэўныя праграмы. Ну, найперш адукацыі, каб людзі захоўвалі сваю нацыянальную ідэнтычнасць. І гэта працуе. Так, яны атрымліваюць дапамогу знешнюю таксама, але тым не менш галоўная стаўка на тое, што яны будуць гэта рабіць самыя. У нашым выпадку атрымліваецца, што складана вось як бы абрысаваць гэтую нашу супольнасць беларускую. Яна такая, нас вельмі шмат, але мы вельмі раскіданыя па ўсім свеце. І нават у Польшчы ці Літве, дзе найбольш жыве беларусаў, як бы не так проста зрабіць гэта такім больш-менш кампактным нейкім пражываннем. Але самае галоўнае, мне здаецца, што значна прасцей можа быць справаздачыцца перад донарамі, чым перад беларусамі. І гэта таксама, мне здаецца, тое, што трэба было б выпраўляць. Бо тая дзейнасць, якая робіцца, яна робіцца ад імя беларусаў у інтарэсах беларусаў. Тыя сродкі, якія выдаткоўваюцца на гэтую дзейнасць, яны робяцца для беларускага народа. І таму гэтая справаздачнасць на сённяшні дзень выглядае такой даволі абмежаванай для менавіта беларускага грамадства. Большая частка інфармацыі ідзе да донараў, і гэта іх патрабаванне, і гэта нармальна. Але такая самая інфармацыя павінна была б раскрывацца перад беларусамі. Тут я таксама бачу, што не працуюць тыя механізмы справаздачнасці, якія закладваліся ў пэўныя структуры. Каранцыйная рада адмаўляецца праводзіць слуханні. Фактычна яны не адбыліся другі раз, тады, калі павінны былі адбыцца летам 24-го года. Я не бачу перспектыў, каб яны праводзіліся у гэтым годзе. Ну, прынамсі, ёсць такая апазіцыя з боку кіруючай партыі, калі можна так сказаць, у каранцыйнай радзе. Яны не хочуць. Чакайце, ўжо паабяцала Мельнікава у нас тут в эфіры, і, здаецца, Латушка таксама выказваецца за гэта. Учора мы размаўлялі з кіраўніцай міжнароднага камітэта Мамаевай. Размова ідзе пра тое, што, ну, прынамсі, да жніўня такая справаздача павінна адбыцца. Да. Ну што ж, добра, калі яна адбудзецца да жніўня, бо гэта абавязак, гэта прапісана ў статуце, гэта не пытанне стаўлення да гэта Латушкі, ці Мельнікавай, ці Мамаевай. Гэта тое, што прапісана ў статуце каранцыйнай рады, это тое, што павінна выконвацца. Невыкананне з'яўляецца парушэннем статута. Таму гэта такі рэдкі механізм справаздачнасці, публічнай справаздачнасці. Ён, конечно, вельмі няпоўны. Там за гадзіну ці 2 гадзіны слуханняў па кожным прадстаўніку увесь аб'ём інфармацыі просто немагчыма атрымаць, немагчыма задаць усе пытанні. Ну і тым больш, што гэта ўсё ж такі абмежавана менавіта складам каранцыйнай рады. Гэта не грамадскія слуханні такія у больш шырокім фармаце. Але вось гэта недастатковая празрыстасць, адсутнасць справаздачнасці, гэта праблема. І гэтая праблема вядзе да таго, што, ну, калі табе не трэба адказваць на складанае пытанне, то можна рабіць менш, ці рабіць не тое, што ад цябе чакаюць. Вот я трошечку вярнусь, можа быць, коротко на гэтую тэму. Ўсё ж таки, калі Трамп гэта, ну, для яго, там, скажем, нейкі там пашпарт новай Беларусі, это абсалютна нейкае там пытанне не вартае увагі, і ён, нават узяўшы яго ў рукі і заклікаўшы, не ўратуе. Што можа ўратаваць? Ну, можа ўратаваць неправільнае слово, там, скажем, напоўніць яго і гэтак далей. Вы маеце на ўвазе пашпартны праект? Ну, я свае заўвагі да гэтага пашпартнага праекта выкладаў у сацыяльных сетках, і ёсць заўвагі і па тэхнічнай частцы, як арганізаваны орган выдачы, наколькі ён зразумелы, празрысты, наколькі ён адпавядае міжнародным стандартам такой індустрыі. Мы пра гэта нічого не ведаем. Ні пра то, як гэта арганізавана, якія там функцыі будуць, хто там працуе, якія дакументы прынятыя, які парадак выдачы пашпартоў, па якіх крытэрыях. Ну, в прынцыпе, можна заглянуць там на старонку Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі і паглядзець увесь набор дакументаў, які суправаджае гэты працэс. Это тое, што для пабліка, а ёсць яшчэ і ўнутраная дакументацыя. Таксама не до конца зразумелая эканоміка гэтага праекта.
года, то есть цана ў 97 евро, яна в прынцыпе супадае з тым прагнозам, які быў у праекце, калі я там дзейнічаў, але яна закладвала значна больш выдаткі. Напрыклад, павінна быць такая вельмі трывалая юрыдычная падтрымка, павінна быць фінансавацца міжнародная дзейнасць на тое, каб прызнаваць гэты дакумент. Закупка абсталявання, закупка матэрыялаў, таму што гэты працэс ён увесь час абнаўляецца. Была закупленая першая партыя 1,5 гады таму дакументаў, якіх дастаткова для 25 тысяч, 30 тысяч пашпартоў, якая была застаўленая у Вільнюс у красавіку мінулага года, але я так разумею, што зараз яны карыстаюцца менавіта гэтай першай партыяй матэрыялаў для того, каб вырабіць пашпартныя кніжкі. Але яна некалі скончыцца, гэтая партыя. Якая тут праекцыя, якія тут планы? Такое, звычайнае прагназаванне, планы для такой вытворчай структуры. Як вы гэта будете рабіць? Гэтых пытанняў няма. Адказаў на гэтых пытанняў няма. Ніхто не спрабуе нават з офіса Святланы Ціхановскай ці з аб'яднанага пераходнага кабінета ці самога цэнтра пашпартнага адказваць на такія пытанні, на такую крытыку. Просто выбраная стратэгія маўчання. Мы просто ігнаруем нейкія прэтэнзіі, мы робім так, як зручна нам. Ну і тэму закранем на заканчэнне вам блізкую і таму што вы шмат часу ёй выдаткоўваеце. Гэта ўсё ж такі пытанне вызвалення палітвязняў. Першае, як вы думаеце, ўсё ж такі, калі для адміністрацыі Трампа, для Трампа асабіста пытанні там нейкія каштоўнасцяў, там дэмакратычнасцяў, там ўсё это там палітвязняў, там іншае вельмі далёкія і ён мала на іх звяртае увагі. Тая ж самая нават у тым ліку і рашэнне прыпынення замарозцы этой да падтрымкі дапамогі праектаў можа пра гэта у тым ліку сведчыць. Ці паўплывае гэта на вашу працу у гэтым накірунку, на вынікі яе магчымыя? Мне здаецца, што Злучаныя Штаты тут у асаблівай пазіцыі, таму што вельмі часта амерыканскія грамадзяне ці амерыканскія установы за мяжой становяцца аб'ектамі атак. Іх захопліваюць у закладнікі, там ці бізнесменаў, ці палітыкаў, ці дыпламатаў, ці звычайных грамадзян. То бок амерыканцы жывуць гэтым увесь час. У іх ёсць нават спецыяльны прадстаўнік у Белым доме, які займаецца пытаннем вызвалення закладнікаў. Менавіта амерыканскіх грамадзянаў. І, дарэчы, у апошні іх справаздачу увайшла і Беларусь, дзе утрымліваюцца амерыканскія грамадзяны, Юрась Зянковіч. Дык вось, яны працуюць над гэтым пастаянна, сістэмна, ім эта тэма зразумелая і даволі адчувальная, менавіта на эмацыйным узроўні. Таму яны ад пачатку вельмі шмат падтрымлівалі тыя ініцыятывы, якія рабіліся беларускімі ініцыятывамі. Тут я ўжо звярнуўся да досведу Вольгі Гарбуновай, Тацяны Хоміч, якія у большай ступені ўзаемадзейнічалі з імі, але думаю, што якраз такі это тое пытанне, якое будзе ўспрымацца як правільнае пытанне з боку адміністрацыі Трампа, у незалежнасці ад таго, гэта дэмакраты ці рэспубліканцы, што гэта праблема, якая не павінна існаваць, што трэба намагацца вызваляць людзей. Пытанне таго, тут ужо калі мы кажам пра нашу дзейнасць, наколькі Злучаныя Штаты будуць гатовыя праяўляць пэўную гнуткасць дзеля таго, каб выкарыстоўваць наяўныя інструменты палітычныя, фінансавыя, эканамічныя, санкцыйныя, дыпламатычныя, дзеля таго, каб дамагацца вызвалення людзей. Тут адкрытае пытанне. Толькі 3 дні прайшло з прыходу Трампа, таму нам яшчэ трэба будзе вывучыць его з амерыканскім бокам. А стока ўжо нагаворана, зроблена. Калі я правільна зразумеў, спадара Пракоп'ева, то Валер Кавалеўскі узначаліў партыю збліжэння з Лукашэнкам. Вы сапраўды думаеце, што гэта спрацуе, што аб вас не вытруць ногі? Пытаецца наш глядач. Да, па-першае, я адмаўляюся, што, па-першае, ёсць такая партыя, і што я і ўзначаліў, што ёсць такая партыя. Я думаю, што ёсць даволі шырокі сегмент дэмакратычнага руху, які лічыць, што тая стратэгія, якая была прынята ў 2020-2021 годзе, яна се вычарпала, што трэба думаць пра новую стратэгію і думаць пра новыя мэты, пра новыя задачы, пра новыя формы дзейнасці дзеля таго, каб вырашаць тыя праблемы, якія перад намі стаяць.
стаяць. А тыя мэты, якія заяўляліся яшчэ ў 2020 годзе, гэта вызваленне палітычных зняволеных і гэта правядзенне справядлівых выбараў, дэмакратычных выбараў. Да гэта, конечно, трэба абавязкова дадаць спыненне рэпрэсій і у прынцыпе вырашэнне ўнутрыпалітычнага крызісу. Мы бачым на сённяшні дзень, што тыя метады, якія былі, яны не спрацавалі. Мы бачым, што Беларусь знаходіцца ў катастрафічнай сітуацыі на сённяшні дзень. Мы можам пачакаць яшчэ 4,5 гады і паглядзець, што будзе з беларускім грамадствам, з насельніцтвам, з дзяржавай, з нашым суверэнітэтам, з нашай незалежнасцю, калі мы будзем працягваць дзейнічаць, карыстацца тымі самымі метадамі, якія не прынеслі поспеху. Я думаю, што многія людзі задумваюцца пра тое, што трэба ўсё ж такі вярнуцца да рэальнасці і думаць пра тое, як мы можам дзейнічаць у новых умовах, у новым кантэксце і ўсё ж такі дамагацца вырашэння тых праблем, якія мы самі сабе пазначылі, якія мы паабяцалі вырашыць. Ну так, каб іх вырашыць, гэта сапраўды трэба, каб нейкім чынам не толькі наш бок там ці палітыкі захада былі гнуткія, але і там былі гатовыя. Вы ў сваім інтэрв'ю сказалі пра тое, што як там Лукашенко там здольны змяняцца, як і ўсе там аўтарытарныя лідары дамаўляцца. Ён там здольны змяняцца і дамаўляцца, але на сваю карысць, а змены ўвогуле апошнім часам толькі у горшы бок адбываюцца. Я могу абсолютно пагадзіцца з таким меркаваннем, з таким заключэннем. То бок у Менску таксама ёсць адсутнасць паслядоўнасці, адсутнасць разумення, што працуе, што не працуе. Калі яны сабе паставілі задачу нармалізацыі адносінаў з краінамі захада, тым ці іншым чынам ці зняцця санкцый, то тое, што яны робяць, яно не працуе. І тое, што яны робяць, яны фактычна уводзяць не сказаць узман, але многія людзі просто не разумеюць, што адбываецца і што з гэтым рабіць. Таму магчыма, гэта недахоп інфармацыі, магчыма, гэта дэградацыя дыпламатычных нейкіх навыкаў у атачэнні Лукашенка, які просто не разумеюць, што тыя сігналы, якія яны пасылаюць, яны не могуць быць да канца зразуметыя, што яны неправільна інтэрпрэтуюцца, не так, як ім хацелася б. Таму пытанне актыўнай дыпламатыі з абодвух бакоў, мне здаецца, што яно будзе станавіцца больш актуальным, каб было больш такого абмену, больш лепшага разумення таго, якім чынам, што адбываецца, якія павінны быць зробленыя дзеянні, каб працягваць вызваляць людзей, каб ўсё ж такі дапамагаць Беларусі захоўваць сваю дзяржаўнасць, сваю незалежнасць. Дзякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. 50 хвілінаў і так досыць затрымалі спадара Валерыя. Я нагадаю, што з намі ў эфіры быў кіраўнік агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валерый Кавалеўскі. Подписывайтеся на сацыяльныя сеткі агентства. Спасылачка ёсць у нас у каментатарскай. Не забывайце пра YouTube канал Еўрарадыё. Слухайце, глядзіце. Жыве Беларусь. Жыве.